дзень тут Ганна Соус з Прагі і з Гомелю Андрэй Стрыжак, адзін з ініцыятараў і лідараў грамадзянскай кампаніі «Біўбай COVID-19». Андрэй, вітаю вас. Добрый день. Одразу перед тем, как мы начнем размовлять, я хотел бы подкреслить, что не лидер, а координатор. Мы тут все координаторы разных напрамков, и у нас такая демократия, там мы намагаемся казать про то, что лидеров нема, але есть такое мягкое лидерство у кожнага з накірункаў, якое называется координаторством. Ну, але збоку выглядае як лідарства таксама, самі можете себе не называць. Андрэй, я ведаю, што больш за 2,5 месяца абсалютна шалёным рэжыме, так, ну, практычна 24 гадзіны на суткі вы працуеце дзеля таго, каб дапамагчы лекарам, мець сродкі абароны, самыя розныя спосабы дапамогі у этой складанай сітуацыі каранавірусу, і вы самі сталі цяпер, даведаліся, што сталі ахвярай каранавірусу. Што здарылася, распавядзіце, калі ласка, як вы сябе адчуваеце? Ну, гэта праўда, што 2,5 месяца мы працавалі і працуем у такім рэжыме, які вы апісалі, і, у прынцыпе, гэта адно з тлумачэнняў, чаму я так і не заўважыў гэтай хваробы. Бо фізічна кожны дзень на працягу гэтых 2 так дакладна месяцаў я адчуваў сябе вельмі стомленым, выснажаным абсалютна. Кожны вечар ляжаў і просто фізічна паміраў. Бо такія нагрузкі на чалавека, якія вынеслі нашы сябры каманды, яны вельмі моцна ўплываюць, і таму я просто не адсачыў гэтых сімптомаў, калі яны былі. Але я дакладна ведаю, што мне не было тэмпературы, дакладна ведаю, што мне не было кашля. Вось, і як бы гэта такія рэчы, якія б я адразу заўважыў. І адбылася наступная рэч. Мы на мінулым тыдні атрымалі тэсты для тэсціравання нашай каманды, якая працуе з ковіднымі шпіталямі, якая ездзіць туды, якая працуе са складам, дзе вельмі шмат людзей бывае, прыязджае розныя грузы прыязджаюць. І гэтыя сябры каманды былі тэставаныя. Дзякуючы Віктару Пракапені, бізнесмен перадаў нам пэўную колькасць гэтых тэстаў, якіх было дастаткова для того, каб зрабіць тэсты каманды. І высветлілася, што ў мяне ёсць пэўныя антицелы. Спачатку там была даволі смешная гісторыя з тым, што мы паблыталі інструкцыі. Па адной інструкцыі гэта антицелы чалавека, які ўжо перахварэў, а па другой інструкцыі, які яшчэ хварэе. Таму я быў упэўнены, што я вось зараз у актыўнай фазе, зараз хварэю. Але аказалася так, што гэтая інструкцыя была неправільная, недакладная для гэтых тэстаў, і па нармальнай інструкцыі аказалася, што ў мяне ёсць антицелы, якія ёсць у чалавека, які ўжо перахварэў. Я вырашыў прайсці дадатковае даследаванне і зрабіў камп'ютарную томаграму, і там і ПЦР. ПЦР гэта такі тэст лабараторны, які дазваляе даведацца, ці ёсць РНК віруса у чалавека на слізістых. З гартані і насаглоткі берецца соскоп, вось, і ён вызначае гэта. І атрымалася так, што я спачатку даведаўся пра результаты КТ. Результаты КТ ёсць пнеўманія. Пнеўманія, прычым такая, як бы, ну, вельмі падобная на тое, што адбываецца пры... Яна у вас цяпер, так? Так, яна ў мяне цяпер, у гэты момант, так. І гэта было, ну, сёння другі дзень, як я лечу пнеўманію, спецыфічныя лекі прымаю, менавіта ад пнеўманіі. А на наступны дзень я даведаўся результат ПЦР, і ён быў адмоўны. І таму уся гэтая карціна зараз выглядае так, што экспрэс-тэст паказаў, што ў мяне ёсць антицелы чалавека, які перахварэў. ПЦР паказаў, што ў мяне няма віруса ў крыві. І КТ паказала, што ў мяне ёсць пнеўманія в астатачнай форме. І таму можна сказаць, што я і каранавірус, і пнеўманію перанасіў на нагах за гэты час. Скажыце, калі ласка, ці все сябры каманды, якія зрабілі гэтыя тэсты на антицелы, атрымалі адмоўныя вынікі, ці хто-небудзь гэтак жа, як і вы, перахварэлі гэтай хваробай? Так, ва ўсіх астатніх тэст выдаў толькі сігналізацыю таго, што тэст працоўны. Больш ніякіх рысачак у іх не з'явілася. Не тое, што ў іх ёсць антицелы хворых людзей, не тое, што ёсць антицелы перахварэўшых людзей. Але ж тут таксама трэба ведаць пра тое, што адзінае, у чым я на 100% упэўнены зараз, гэта результаты камп'ютарнай томаграмы, якая паказала мне пнеўманію. Усё астатняе мае свой допуск, свае хібы, такія пагрэшнасці, памылкі, пагрэшнасці, нават ПЦР. І ёсць яшчэ адзін тэст, які я буду праходзіць ужо пасля таго, як вылечу пнеўманію, бо я хачу упэўніцца, ці ёсць у мяне гэтыя антицелы перахварэўшага чалавека, і калі яны ёсць, то тады я здам плазму,
бо гледзячы на тое, што шмат хто з навукоўцаў кажа, што гэта не надта надзейны спосаб лекавання людзей, але калі ёсць хоць малейшы шанец дапамагчы чалавеку, які зараз цяжка хварэе на COVID-19, ягоныя наступствы, то я, канешне, гэта зраблю. І вось гэты тэст, ён называецца IFA. Гэты тэст выяўляе і менавіта лабараторным метадам тыя самыя антицелы, пра якія я зараз кажу. Гэта апошні тэст, які мне трэба будзе прайсці. І ён самы дакладны. Але пакуль я хварэю зараз, няма сэнсу ехаць і падвергаць рызыкі медычных працаўнікоў. У мяне таксама. Ну, карацей, вось пакуль так гэта ўсё выглядае. Вот вы весь час, я бачила і на фото, і ви самі про гэта писали, ви заўсёды былі маску мелі, пальчаткі мелі, экраны розныя, так, сродкі засцярогі заўсёды выкарыстоўвалі. Ёсць у вас нейкі меркаванні, падазрэнні, як гэта магло здарыцца, дзе? Ну, ясна, што вы былі ў шпіталях, а все шпіталі яны маюць гэтыя вірусы, так? Ну так, я быў у такіх шпіталях, у якіх канцэнтрацыя іх вельмі вялікая гэтага віруса. Трэба разумець, што беларуская сістэма аховы здароўя, як зрэшты і іншыя сістэмы аховы здароўя, не былі гатовыя до такога усплеску інфекцыйнага захворвання, таму нават калі ў Беларусі ёсць сістэма інфекцыйных шпіталёў, якія прыстасаваны менавіта для такіх асоба апасных хваробаў, то ўсе астатнія яны не прыстасаваныя, там няма дакладнага дзелення на брудную і чыстую зоны, это ўсё імправізавана зроблена, забіта нейкім там цэлафанам ці зачыненымі дзверамі. Таму калі ты прыходзіш у гэты шпіталь, ты заўсёды рызыкуеш. Это першы момант. Другі момант это тое, што я першы месяц, нават больш, я ездзіў па шпіталях толькі ў хірургічнай масцы. У мяне не было рэспіратара тады яшчэ. Вось, рэспіратары тады як бы былі даволі дэфіцытныя, і большасць нашых мінскіх калегамі карысталіся, бо яны там, ну, Мінск гэта эпіцэнтр быў на той момант, Мінск і Віцебск. Вось, потым, калі ўжо мне з'явіўся рэспіратар, канешне, я ўжо ездзіў у рэспіратарах. І другі момант гэта тое, што вірус можа пранікаць не толькі праз органы дыхання, ён яшчэ можа пранікаць праз вочы. І гэты момант таксама нельга выключаць, і улічваючы тое, што была магчымасць такім чынам заразіцца. Ну і ўвогуле, як бы, калі чалавек часта кантактуе з крыніцай небяспекі, не трэба здзіўляцца, што яна можа да яго і прыляцець нарэшце. Ну і дактары многія гавораць пра тое, што фактычна все яны перахварэлі ці перахварэюць у розных формах. А як вы мяркуеце, ваш выпадак, ваша гісторыя трапіць у статыстыку? Трапіла ў статыстыку афіцыйную? Не, я не думаю, бо у мяне ж афіцыйна не быў выяўлены ПЦР коронавірус. І як бы я де-факто перахварэў ужо і прыйшоў ужо як бы здаровы на тэставанне, таму тут нават не можа быць ніякай статыстыкі. Можа быць, дзесьці там яно трапіць, як што я прайшоў тэст, але ж ну тое, што я хварэў коронавірусам, дакладна не будзе, бо няма пацвярджэння зараз дагэтуль насамрэч афіцыйнага, што гэта так. Калі будзе тэст на ІФА зданы, і там будуць антицелы, тады магчыма. Вось, а так я в агульную статыстыку не трапляю. Цяпер з'яўляецца магчымасць такая для беларусаў, якія за мяжу збіраюцца, так, зрабіць такія тэсты, ну і выглядае беларусаў, у каго вот это антицелы знойдуць ці не знойдуць, яны таксама не трапяць у статыстыку. Это такая будзе, ну, просто праверка для сябе, а не для агульнай карціны перахварэлых у краіне. Ну, фактычна ПЦР можа вызначыць наступныя рэчы. Ёсць у чалавека захворванне ці няма захворвання. І, напрыклад, тут ёсць яшчэ такія пэўныя пытанні, што сам па сабе гэты тэст, ён вельмі непрыемны. Гэта саскоп з слізістай насаглоткі і гартані. І яго трэба ўмець узяць дакладна. І гэта чалавек павінны дацца, скажем так, узяць яго, бо калі, напрыклад, ты не надта добра ўзяў гэтай цыташчотачкай саскоп, то тады можа і не выявіць. Это першы момант. Другі момант, канцэнтрацыя віруса ў крыві чалавека, яна можа быць рознай, яна можа быць маленькай. І чалавек можа быць носьбітам віруса, але ён не можа не да канца фіксавацца на гэтых слізістых абалонках, як бы, ну, яго там будзе мала. Вось. І тут вельмі шмат розных пытанняў, на якіх адказаў няма не толькі ў беларускіх лекараў, увогуле ў медыцыне сусветнай, бо зараз жа ідуць размовы таксама пра тое, што гэта не рэспіраторны вірус, а гэта гемарагічны вірус, вірус, які ўздзейнічае на кроў чалавека, і гэта шмат чаго тлумачыць, бо тыя пнеўманіі, якія працякаюць такім дзіўным чынам у людзей, яны выглядаюць
выглядаць не як пнеўманія. Звычайна пнеўманія выклікае тэмпературу, выклікае адышку, выклікае кашаль вельмі моцны. А гэта выглядае па-іншаму, і таму тут можа быць шмат рознасцей. Андрэй, так вы зараз хворы на пневманію, ну, напэўна, гэта рэшткавая ўжо рэч, але ў вас ні тэмпературы, ніякіх сімптомаў, толькі камп'ютарная тамаграфія паказвае пашкоджанні лёгкага, так? Менавіта так. Я ведаю некалькіх чалавек, у якіх была прыблізна такая ж самая карціна клінічная. У іх у лепшым выпадку тэмпература была 37,1, 37,2. Рэнтгенаграма нічога не бачыла зусім. Аналізы крыві былі нармальныя, але ў чалавека вось развіваўся такі працэс, які умоўна можна назваць гэтай пнеўманіяй. Хаця фактычна лекары ўжо сумнююцца ў тым, што гэта менавіта пнеўманія, што гэта больш пытанне гемарагічнае. Але калі казаць яшчэ пра наступствы, то і чаму я кажу, што гэта астатачная штука, таму што ў мяне камп'ютарная тамаграма выявіла фіброз лёгкіх, частка клетак маіх лёгкіх больш не працуюць так, як яны павінны працаваць. Яны адмерлі фактычна. Я на пэўную колькасць адсоткаў згубіў магчымасць дыхаць сваімі лёгкімі. Не ведаю, наколькі гэта вялікая колькасць, але як бы яна ёсць. І вось гэты фіброз, які зафіксаваны, ён таксама кажа пра тое, што гэтая пнеўманія была больш развітая ў маіх лёгкіх, чым зараз яна ёсць. Мы кожны дзень атрымліваем афіцыйную статыстыку, ну і бачым, што паводле афіцыйных лічбаў крыху колькасць выпадкаў на дзень пачынае памяншацца. Вы цяпер не ў шпіталях, але ўвесь час на сувязі са сваёй камандай. Ці тое, што гавораць актывісты вашай каманды, калі яны штодня ў розныя шпіталі прыязджаюць, гутараць з дактарамі, ці ёсць у іх адчуванне, што гэта ідзе на спад? Спада ніякага няма, і хутчэй за ўсё ў бліжэйшы час не будзе. Мы фіксуем увесь час новыя ўспышкі. Напрыклад, на днях у нас была ўспышка ў Белынічах Магілёўскай вобласці. Туды вось літаральна учора пайшоў вялікі груз нашай дапамогі. Пра гэта ёсць інфармацыя ў адкрытых крыніцах, тут Бай пра гэта пісаў. Берасце зараз палае, і гэта вялікая праблема, таму што зараз уся эпідэміялагічная сітуацыя ускладненая тым, што людзі стаміліся ад гэтай інфекцыйнай інфармацыйнай хвалі, іх ужо цікавіць іншыя рэчы, там выбары, напрыклад, яшчэ штосьці, і людзі ўжо проста забываюцца на гэтыя правілы бяспекі, якія не змяніліся і ніяк не зніклі, і людзі пачынаюць больш адзін з адным камунікаваць, гэта лета, гэта жаданне дзесьці патусавацца, выйсці на вуліцу, з'ездзіць на шашлык да бацькоў, да сваякоў. І, на жаль, гэта прыводзіць да таго, што людзі заражаюць адзін аднаго, і ўсё працягваецца насамрэч. Але тут вось бачыце, якая сітуацыя, што 2,5 месяца працуе наша каманда, і ясна, што за 2,5 месяца гэта актуальнасць уже троху зніжаецца, і таму мы таксама бачым, што людзям уже гэта не так цікава. Зараз мы рыхтуемся да таго, каб перафарматавацца. Мы яшчэ не скончваем сваю працу дакладна да канца чэрвеня, яна будзе ісці. Але мы ўжо думаем пра тое, што рабіць заўтра, улічваючы ўсе фактары, якія зараз у нашай краіне адбываюцца. І калі казаць яшчэ раз коротка на вашае пытанне, спаду няма. І калі ён будзе, невядома, таму што няма ніякіх абмежавальных захадаў, каб вірус распаўсюджваўся далей. І адно з самых вялікіх пытанняў гэта тое, што імунітэт, на які ёсць спадзяванне, масавы імунітэт, які павінны сфармавацца, з ім таксама не ўсё так проста, бо ўчасткі людзей, якія перахварэлі на каранавірус у лёгкай форме, не фарміруецца ўстойлівы імунітэт. Яны могуць яшчэ раз захварэць. І прыблізна тое ж самае з каранавірусам. Вось мне пашчасціла, калі пашчасціла, канешне, што ў мяне ёсць гэтыя антицелы тыпу G, якія з'яўляюцца ў чалавека, які перахварэў, але ж не ўсім так пашчасціла, на жаль. Колькі чалавек у вашай камандзе цяпер? Калі казаць пра касцяк, пра той, які працуе ўвесь час, настала, я думаю, што до 3 десяткаў, 2-3 десяткі чалавек. Вы замянілі за 2,5 месяцы некалькі дзяржаўных установаў, у мяне такое ўражанне, так? І па памеры працы, па хуткасці, па аператыўнасці, як хутка прымаюцца рашэнні, як хутка все робіцца. Можаце агучыць у лічбах этой памеры дапамогі, якія на сёння самыя апошнія лічбы? Апошнія лічбы мы будзем абнаўляць літаральна праз некалькі дзён, бо мы давалі на 1 чэрвеня. На 1 чэрвеня у нас было больш за 350 тысяч, больш за 300 тысяч даляраў, 302 тысячи даляраў мы сабралі.
і больш за 354 тысячы сродкаў абароны было перадана ў шпіталі, і больш за 1400 адзінак апаратуры было перадано ў шпіталі. Зараз лічба, канешне, будзе большая, вось, і магу сказаць, што мы пасля таго, як давалі гэтую справаздачу, яшчэ змаглі правесці ўдалы краўдшторм. Мы сабралі больш за 70 тысяч рублёў на тое, каб выкупіць партыю 30 тысяч рэспіратараў класа FFP2, і мы вось сёння літаральна апошні плацёж уже правялі, я буду пра гэта рабіць справаздачу, але вы першыя пра гэта чуеце, і там сума штосьці каля 160 тысяч рублёў была агульнай закупкі гэтай партыі, і гэтая партыя ўжо расходзіцца, і вось якраз у Белынічы ўчора гэтыя рэспіратары таксама паехалі, у Берасці паедуць, у Магілёў паедуць. Вось, так што праца працягваецца, у нас яшчэ ёсць некалькі цікавых івентаў, якія мы правядзем да таго, як будзем пераходзіць у іншы фармат працы. Так што працуем далей, як я кажу, звычайна. Вот у вас была служба псіхалагічнай дапамогі лекарам, вы яе часова спынілі, магчыма, і назаўсёды спынілі, бо патрэба, магчыма, ў ёй знікла. Вам самім, вот вы жонку не бачылі, колькі у вас малы сын зусім маленькі, так, колькі не бачылі, вам самім, напэўна, таксама патрэбная дапамога цяпер, каб вот прыйсці ў сябе ад гэтага такога эшалёнага рытму, ад таго, што вы рабілі, ад таго, што вы бачылі, вы ж усведамляеце праблему, бачыце яе не на адлегласці, як большасць людзей. Ну так, частка нашай каманды карыстаецца ўжо такімі магчымасцямі, бо як бы служба псіхалагічнай дапамогі лекарам яна прыпыненая, але ж ўсё роўна гэтыя псіхолагі з намі ў кантакце. Я ведаю, што некаторыя сябры каманды ўжо працуюць з псіхолагамі, каб выходзіць паціхоньку з гэтага траўматычнага стану. Для мяне асабіста гэта таксама вельмі вялікая праблема, бо я разумею, наколькі вялікая была траўма, якое ўздзеянне, як чалавек, які вельмі шмат часу з траўмай працуе, ведае, што гэта такое, езжу на Донбас, як бы там і разумею гэтыя механікі, і для мяне складанасць у тым, што я пакуль не гатовы, бо гэта для мяне таксама вельмі вялікі кусок працы сфармуляваць, выказаць гэта ўсё і звярнуцца па дапамогу. Часта так бывае, што тыя, хто даюць дапамогу, яны пра сябе не надта дбаюць. Вось, і я баюся, што гэта якраз мой прыклад. А што жонка гаворыць? Падтрымлівае вас, ну але ж яна хоча вас хутчэй дадому, я так разумею, і тата патрэбны маленькаму стрыжаку. Складаная гісторыя з гэтым у тым, што 2,5 месяца, канешне, мы адзін аднаго не бачым, ёсць розныя моманты, ось, і сын таксама вось уже хутка пойдзе без мяне, шмат чаго робіць цікавага, я бачу яго фатаграфіі, бачу ягоныя відэа, якія мне дасылаюць сваякі. Вось, таму як бы сітуацыя складаная, бачым, што будзе далей, як гэта ўсё будзе развівацца, бо яны з'ехалі на самаізаляцыю 15 сакавіка, і мы думалі, што там за пару месяцаў гэта ўсё разруліцца, але ж мы бачым, што пакуль няма канца края, і я не ведаю, няма бяспекі зараз, і ўсё, што было, так і засталося. І калі казаць там, напрыклад, пра групы рызыкі, то групам рызыка атрымліваецца, як яны сидзелі ў хатах, так яны павінны сидзець, бо няма ніякіх прадпасылак таго, што штосьці палепшыцца ў гэтай сітуацыі, пакуль не будзе распрацаваная вакцына, альбо пакуль сам вірус не зменіцца. Бо па гэтых гістарычных фактах, як гэта было раней з іншымі пандэміямі віруснымі, бачна, што з часам вірус проста губляе сваю альбо віруліцыднасць, магчымасць перадавацца, альбо сваю смертаноснасць. Альбо вучоныя знаходзяць нейкія лекі альбо вакцыны, нешта такое. Вось пакуль гэтага не адбылося. Вакцыну абяцаюць у лепшым выпадку на канец года, і таму сацыяльная ізаляцыя, маскі, пальчаткі, дыстанцыяванне, яно нікуды не падзенецца і далей. І ўсе мы знаходзімся ў зоне рызыкі, таму што кожны можа захварэць. Андрэй, як на працу вашай кампаніі, вашай каманды паўплывала выбарчая кампанія, якая цяпер адбываецца? Яна бурна адбываецца, кожны дзень навіны, так? Мы бачым, і драматычныя такія навіны з'яўляюцца. Ці неяк вы рэагуеце на гэта? Магчыма, сябры выбарчых штабоў звяртаюцца па дапамогу да вас, бо ім патрэбныя для каманды сродкі аховы? На шчасце, наконт сродкаў аховы зараз уже троху прасцей стала. Гэта не пачатак красавіка, калі фізічна нічога не было на рынку, і калі мы там ганяліся за гэтымі рэспіратарамі і збівалі кошты, якімі толькі можна было сродкамі, законнымі сродкамі, безумоўна. І цяпер, в прынцыпе, ёсць магчымасць закупіць невялічкімі партыямі. Гэта, канешне, шмат шэрага тавару рознага, які прыходзіць у Беларусь, але ён фізічна ёсць. Таму штабы самі спраўляюцца, да нас яны не звярталіся.
Што тычыцца таго, як яшчэ паўплывала, безумоўна, у кожнага сябра нашай кампаніі ёсць свае асабістыя палітычныя погляды, рэлігійныя погляды, погляды на сексуальную арыентацыю, зрэшты там. Ну, я не ведаю, якія яшчэ могуць быць погляды ў чалавека, якія ёсць асабістымі поглядамі, якія мы не ўмешваемся, якія ёсць ягоным правам. І ён прыйшоў да нас не займацца палітыкай, ён прыйшоў да нас, каб дапамагаць лекарам. Зрэшты, мы ўсе так сабраліся і дамовіліся, што як бы мы не робім палітычных заяў ад імя кампаніі. Кампанія носіць не палітычны характар, а носіць характар дабрачынны. А ці хто-небудзь з кандыдатаў, можа, ахвяраваў на дапамогу, на барацьбу з каранавірусам сродкі з патэнцыйных кандыдатаў? Я думаю, што такое магчыма, але я не магу быць упэўнены на 100%, таму што сістэма мола-мола, праз якую мы робім зборы, не паказвае, хто менавіта ахвярадаўца. Паказвае суму, дату, якім чынам пераведзена, там, у лепшым выпадку, і ўсё. Як бы гэта тое, што мы ведаем. Таму я не выключаю, канешне, што і ўдзельнікі штабоў кандыдатаў, і самі кандыдаты маглі бы паўдзельнічаць у гэтым такім чынам. Вось. Наконт іншых нейкіх рэчаў, як палітычная кампанія нас уздзейнічае, безумоўна, кожны з нас, як персона, як персаналія, можа выказвацца па тым ці іншым пытанням. Больш за ўсё гэта робіць, напрыклад, Антон. Вось ягоная пазіцыя такая больш як бы вызначаная, яскравая, я маю на ўвазе публічная пазіцыя. Я пішу менш, бо я больш засяроджаны на працы кампаніі, як бы, ну, і часу няма, і я разумею, што зашмат пісаць не будзеш, таму што калі ты напісаў пару-тройку постаў такіх вось, ну, справаздачных, альбо матывацыйных, альбо там інфармацыйных для людзей, то ўжо проста няма сілаў на гэта ўсё. Вось. Але, ну, кампанія, канешне, паўздзейнічала, бо на пачатку пандэміі і крызісу ў сакавіку, канцы сакавіка, красавіку, пачатку мая мы былі галоўнымі хедлайнерамі навін, як бы. Все бачылі, што мы робім, усім было цікава, журналісты пісалі, увесь час звярталіся, кожны дзень я даваў інтэрв'ю, Андрэй таксама Ткачоў даваў інтэрв'ю. І гэта так выглядала, што вось галоўныя трендсеттары, ньюсмейкеры, гэта менавіта Байкавіт-19. Зараз, канешне, гэта не так, і гэта паўплывала і ў тым ліку на donations, якія да нас прыходзяць, і мы зменшыліся. Але мы разумеем, што ўсяго ёсць пачатак, усяго павінны быць нейкі лагічны фінал і пераход у нейкую форму, ну, альбо скон, тут ужо як складзецца. Мы спадзяемся, што гэта будзе пераход у іншую форму. І разумеем, што як бы нішто не цягнецца вечна. Так што мы гатовыя да таго, каб паціху ўжо пераходзіць у іншы фармат і працуем далей, але з такім разуменнем, што з часам нам прыйдзецца перайсці ў іншы фармат. Вы робіце вельмі важную, грамадскі важную справу, цяпер паказалі сябе як вельмі эфектыўны менеджер. Можа, вас хто запрашаў у выбарчыя штабы, у каманду кандыдата, як вельмі эфектыўнага чалавека ў тым, што ён робіць? Ведаеце, я не выключаю таго, што думкі такія ў гэтых людзей былі. Але мы дастаткова дакладна артыкулявалі сваю пазіцыю па сітуацыі, што як бы пакуль працуе кампанія, пакуль мы працуем як кампанія, то мы не можам падтрымліваць кагосьці з кандыдатаў, нават калі нам вельмі хочацца, бо ёсць мэта іншая. Кампанія стартавала як кампанія дапамогі лекарам, і яна так ідзе і так будзе і далей працягвацца. І гэта дамоўленасць паміж тымі, хто гэту кампанію рабіў, бо гэта дзесяткі людзей, кожны з якіх клаў вельмі вялікі кавалак свайго жыцця, нерваў, працы, каб яна працавала так, як яна працуе. І гэта разныя людзі, падкрэсліваю гэта з рознымі поглядамі, якіх я магу і не ведаць нават да канца ўсіх поглядаў. І нам вельмі важна захаваць гэту еднасць. Таму, як бы, калі мы пачнем зараз казаць, што там ёсць падтрымка нейкага кандыдата і ўсё астатняе, то гэта будзе пытанне працаздольнасці каманды. А для мяне гэта насамрэч важнее на дадзены момант, бо гэта фізічная дапамога лекарам, гэта маральная дапамога лекарам. Негледзячы на тое, хто будзе прэзідэнтам пасля 9 жніўня, гэтым людзям все роўна нас трэба будзе лічыць. І як бы гэтым павінны хтосьці займацца. Калі ўсе пайдуць займацца выбарамі, то хто тады будзе лекарам? Безумоўна. У меня апошняе пытанне да вас. Ну, я так разумею, што ў шпіталях словы падзякі вы вельмі часта чуеце, так? А ад каго яшчэ, акрамя лекараў, вы чуеце словы падзякі? Ці там Мінздароўя вас калі-небудзь аддзячыла, выказала вам проста ўдзячнасць за тое, што вы робіце, дапамагаеце ім? Ну, у нас даволі шчыльныя кантакты з Мінздравам і вельмі кантакты шчыльныя з Міністэрствам замежных спраў, з гэтымі двумя інстытуцыямі дзяржаўнымі мы даволі добра супрацоўнічаем. Магу гэта зараз сказаць так. Раней я казаў ўзаемадзейнічаем, а зараз ужо магу казаць супрацоўнічаем, бо калі я казаў пра ўзаемадзейнічаем, гэта былі проста кантакты інфармацыйныя, дзе мы паказвалі, што мы робім, яны глядзелі на гэта ўсё. А менавіта як партнёры мы ўжо з імі зараз знаходзімся, таму што
МЗС, напрыклад, вельмі дапамагае ў пастаўках апаратуры з-за мяжы. Наша дыяспара сабрала больш за $58 000 агулам, на якія мы закупалі бескантактныя тэрмометры і пульсаксіметры. Гэта апаратура, якая ў Беларусі на той момант каштавала ў 10 разоў даражэй, чым у там самым Кітаі ці ў ЕС. І гэтыя апараты прыязджалі, менавіта дзякуючы МЗС, праз две амбасады, праз амбасаду Беларусі ў Варшаве, праз амбасаду Беларусі ў Вільнюсе. Я вельмі удзячны супрацоўнікам амбасад за тое, што яны, будучы фактычна на карантыне, яны прыходзілі і рабілі нейкія рэчы, якія рабілі магчымым перавозку гэтага груза праз мяжу, бо гэта ж таксама дыпламатычныя каналы, дамоўленасці і ўсё астатняе. І Міністэрства аховы здароўя таксама тут прымала ўдзел у тым, што гэтая дапамога ішла як на проставая гуманітарная дапамога у карысць дзяржавы. Яна адразу як дзяржмаёмасць заходзіла, таму яна вызвалялася ад мыты, ад усяго такога. І наше ўзаемадзеянне было такое, што мы паказвалі па нашых спісах, па нашых заявках, па нашых кантактах, дзе гэтых прыбораў патрабуюць, і фактычна гэтыя прыборы туды і пастаўляліся. Так што калі б не было ўзаемадзеяння, не было бы кааперацыі з МЗС і Мінздравам на гэтым узроўні, нічога бы не атрымалася. Це першы момант. Другі момант тое, што калі мы кажам Мінздраў, гэта уся ягоная сістэма. Гэта і сістэма саміх шпіталёў, і гэта кіраўніцтва гэтых шпіталёў. Гэта адміністрацыя гэтых шпіталёў, якая ішла з намі на працу і супрацу і дагэтуль ідзе, толькі дзякуючы таму, што мы паказалі сваю эфектыўнасць, працаздольнасць і дамоваздольнасць. І гэтая кампанія для мяне асабіста унікальная, гледзячы на тое, што я працую ўжо ў грамадскім сектары. У лістападзе гэтага года будзе роўна 20 год. Гэта ўпершыню. У гэтым годзе і ў гэтай кампаніі ўпершыню пабачыў кааперацыю паміж усімі 3 сектарамі. Самая моцная, конечно, паміж другім і трэцім. Гэта бізнес і гэта НДА. Яны проста зрабілі настолькі велізарны крок адзін да аднаго, якога не было, можа, апошнія лет, ніколі не было за часы Беларусі незалежнай, таму што да бізнеса заўсёды ў грамадскасці было такое стаўленне, што гэта людзі, якія думаюць толькі пра грошы, якім, у прынцыпе, не цікава нейкія там такія інтарэсы, якія мы робім. З іншага боку, бізнес глядзеў на грамадскіх актывістаў, як на нейкіх гарадскіх сумасшедшых, якія нешта там бегаюць, крычаць, робяць незразумелыя рэчы, а тут проста мы адзін на аднаго наткнуліся, і мы пачалі глядзець троху глазамі вачыма бізнеса. Я разумею, што яны кажуць, якія ў іх інтарэсы, і яны пачалі троху разумець. І тут ёсць іншая складанасць, тое, што не ўвесь грамадскі сектар зараз задзейнічаны ў гэтай кааперацыі, і ўжо нават паміж тымі, хто з грамадскага сектара кааперуе з бізнесам, і з тымі, хто не кааперуе з бізнесам, ужо ёсць пэўныя розныя погляды, і вось гэта ўсё трэба звадзіць. І гэты досвед абавязкова трэба акумуляваць, сістэматызаваць, выдаваць нейкімі пасобнікамі, там, не пасобнікамі, падручнікамі, як працаваць, як рабіць такія кампаніі. Бо гэта унікальны досвед. І мне вельмі хацелася бы, каб ён не разбіўся аб чарговую электаральную кампанію. Ну так. Дзякуй вялікі, Андрэй, за вашу працу. Мы будзем сачыць, як ідзе перафарматаванне кампаніі, будзем сачыць, як вы выпраўляецеся. Ну і спадзяемся, што ўсё ж в бліжкім часе вы зможаце пабачыць жонку, пабачыць сына. З намі быў з Гомеля адзін з ініцыятараў і каардынатараў кампаніі па COVID-19, Андрэй Стрыжак. Дзякуй вам вялікі, всяго найлепшага. До сустрэчы. Всяго добрага. Бачэння.